Чартерны рейс з Москвы з Диего Марадоны на борце сеў у брэсцкім аэрапорце ў 15 гадзін. Легендарнага футболіста сустракалі кіраўнікі «Дынамо» і дзясяткі журналістаў. Диего павітаў усіх, сеў у аўтамабіль і накіраваўся ў гатэль. Падчас прэс-канферэнцыі, на якой у прамым сэнсе слова не было дзе стаць, Диего гаварыў пра чэмпіянат свету, з якога ён толькі што прыляцеў, пра тое, што яму патрэбна зарадзіць батарэйку, пабываць на радзіме, і што хоча пазнаёміцца з Александром Лукашенко. Agradecerle a mi madre que está en el cielo. Дзякую «Дынамо» за тое, што клуб зрабіў мне гэтую прапанову. Калі я з Аль-Фуджэйра не падняўся з другога дывізіёна ў першы, мне прапанавалі пазіцыю прэзідэнта «Дынамо». Убачыў, што гэта сур'ёзны праект. Ні секунды не сумняваўся. Калі скончу сваю кар'еру ў Брэсце, я, напэўна, застануся тут жыць. Сёння я проста рады быць на гэтай прэзентацыі. Падчас сустрэчы з журналістамі таксама быў прэзентаваны план новага стадыёна «Дынамо». Гэта спартыўны комплекс. Акрамя футбольнай арэны на 30 000 гледачоў, ён прадугледжвае гандлёвы і бізнес-цэнтры, гасцініцу, футбольную акадэмію імя Марадоны і трэніровачнае пале. Стадыён атрымае імя Заед у гонар шэйха Заеда ібн Султана Аль-Нахаяна, былога прэзідэнта Арабскіх Эміратаў. Пад спартыўны комплекс гарадскія ўлады прапанавалі тэрыторыю на ўскрайку горада каля Каменецкага кальца. А потым было шоу. Яшчэ да пачатку футбольнага матча каманданта, як яго празвалі фанаты, заехаў на стадыён на джипе. Диего павітаў усіх балельшчыкаў і сказаў, што вельмі рады быць тут. Пасля эмацыянальнай прамовы зорка футбола павітаў і футбалістаў, і трэнераў гуляючых каманд, і нават суддзяў. З'яўленне Марадоны на поле натхніла гульцоў «Дынамо», але толькі на старце сустрэчы. Приезд Диего Марадона воодушевил? Конечно. Я думаю, не только нас, футболистов, я думаю, весь Брест. Сейчас все зрители увидели впервые, как и мы, так что все рады. Гульню дынамаўцы пачалі актыўна, і ўжо на 25-й хвіліне Павел Савіцкі адкрыў лік. Больш за 10 000 балельшчыкаў і Диего былі ў задавальненні. Аднак далей нешта пайшло не так. І Шахтёр не толькі змог зраўняць лік, але і перамог 1-3. Фінал гульні сапсаваў настрой балельшчыкам і Марадоне. Прэзідэнты клуба насамрэч ёсць на чым паразважаць. Магчыма, у наступны раз брэсцкія футбалісты ўсё ж такі яго парадуюць. Олег Завадскі, Александр Савіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».